Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі шмат цікавага і карыснага. О, я сёння так спяшалася на праграму, што некалькі разоў ледзь не звалілася ў снег. А як ты ішла? Ды я не ішла, я бегла. А бегаць у галалёдзіцу вельмі небяспечна. Сапраўды, я рызыкавала, але затое не спазнілася на праграму. Кася, дам табе і ўсім нашым гледачам трапную параду. Як не спазняцца? Як хутка, але бяспечна перасоўвацца па снезе ці лёдзе. Слухаем уважліва і ўсё-ўсё запамінаем. Трэба ісці, як пінгвіны. Гэта вось так. Хіба такімі крокамі атрымаецца ісці хутка? Кася, калі ты задаеш такое пытанне, значыць, ты не вельмі добра знаёмая з пінгвінамі. Так і ёсць. Я ведаю, як яны выглядаюць, што яны зусім не баяцца холаду. Але чаму іх такая смешная хада? Не ведаю. Давайте пацікавімся разам. Пінгвіны вельмі старажытныя жывёлы. Яны нават бачылі дыназаўраў. І калі яны ходзяць вось такой незвычайнай паходкай, на тое ёсць прычыны. Цікава даведацца, якія. Калі перавальваешся з нагі на нагу, не так слізгаеш па лёдзе. І праўда, атрымліваецца больш устойліва. А яшчэ пінгвіны прыдумалі цікавы хуткі спосаб рухацца па рыхлым снезе. О, гэта які? Яны кладуцца на жывот, штурхаюцца крыламі і лапамі ад снегу і слізгаюць па ім. І ці хутка атрымліваецца? Яшчэ як! 25 кіламетраў за гадзіну. А я ведаю, што пінгвіны яшчэ і цудоўныя нырцы. Так, пінгвіны могуць знаходзіцца пад вадой да 30 хвілін. Яны любяць ставіць рэкорды. За рыбай яны ныраюць на глыбіню да 150 метраў, а бывае, што і на паўкіламетра. О, нават спартсмены-дайверы на такое не адважацца. А для пінгвіна ў гэтым няма нічога складанага. Прычым вы здзівіцеся, але падчас такіх ныркоў пінгвіны глытаюць невялікія каменьчыкі. Пачакайце, пачакайце. Я ведаю, што так робяць кракадзілы. Гэта дапамагае ім лепш пераварваць ежу. А пінгвіны глытаюць каменьчыкі па іншай прычыне. Можа, каменьчыкі дапамагаюць ім глыбей ныраць? Менавіта так. Але і на сушы пінгвіны лёгка могуць прайсці без перапынку цэлых 100 кіламетраў. Прычым рухаюцца яны з хуткасцю 1-2 кіламетры за гадзіну. Даволі шпарка. Час нашай праграмы таксама ідзе хутка. І па плане ў нас зараз мультфільм. Кася, ты чаго ад нас адвярнулася? Адчапіцеся і не перашкаджайце мне, калі ласка. Ніколь, ты што-небудзь разумееш? Можа, Кася на нас пакрыўдзілася? З-за чаго? Кася, расказвай, чаму ты ад нас адвярнулася і размаўляць не жадаеш. Ой, разумею, што ад вас не адчэпіся. А чаму ты вырашыла ад нас адчапіцца? Таму што мне захацелася памарыць пра чароўны востраў. І ты не магла пачакаць, пакуль скончыцца добраранак, а потым ужо сядзець і марыць? Проста мне вельмі-вельмі захацелася апынуцца на такім востраве. Хіба нельга ўжо і памарыць? Можна, вядома, толькі мы вельмі расхваляваліся. Падумалі, што ты пакрыўдзілася на нас. Ой, Лесік, лепш, чым прыдумляць рознае, раскажы нам пра які-небудзь вельмі прыгожы востраў. Няма нічога прасцей. Запрашаю у падарожжа. Куды мы прыляцелі? Гэта Маўрыкій, астраўная дзяржава, якая знаходзіцца ў паўднёва-заходняй частцы Індыйскага акіяна. Гэты афрыканскі востраў. Правільна, і славіцца ён сваім каляровым багаццем. Мы апынуліся на рознакаляровым востраве? Усё так. Калі мы накіруемся ў сяло Шамарэль, што знаходзіцца на поўдні вострава, убачым, што зямля там сямі колераў. Ха, няўжо ў сяле жывуць мастакі, якія любяць фарбаваць зямлю? А калі пойдзе дождж, фарбы змыюцца? Можа, там і жывуць мастакі, Але глебу вакол сябе яны дакладна не размалёўваюць. А хто ж тады гэта робіць? Уся справа ў тым, што ўвесь востраў гэта вулкан, які вельмі даўно заснуў. З цягам часу лава, якая вывяргалася з вулкана, ператваралася ў пясок. Прычым самых неверагодных адценняў. Ой, дзьме ветер, пясок перамешваецца і атрымліваюцца новыя колеры. Так, каб захаваць і не пашкодзіць унікальны каляровы пясок, месца на востраве загарадзілі. Нават здаля можна палюбавацца такой прыгажосцю. Ды і лепш не дражніць вулкан, бо ён можа прачнуцца і пачаць вывяргаць гарачую лаву. Ой, не вельмі прыемна і нават небяспечна. Калі жадаеце, можам пераляцець на другі востраў, які не пераблытаеш ні з якім іншым. Ой, яшчэ адзін неверагодны востраў. Так, ці чулі вы пра востраў, які заўсёды ў шапцы? О, які паслухмяны востраў. Як толькі становіцца халодна, ён нацягвае шапку. Ха! Можа яшчэ і шалік з пальчаткамі, а потым ідзе гуляць. Кася, Лесік жа сказаў, што гэты востраў заўсёды ў шапцы. Ды і як востраў можа хадзіць? Дзякуй, Ніколь, за тваю уважлівасць. Сапраўды, я хачу пазнаёміць вас з востравам, які заўсёды ў шапцы. Толькі шапка гэта незвычайная, яна з воблака. Ух ты! Воблака заўсёды над востравам. Запамінайце назву Луйтла Дуймун. Маленькі востраў з Фарерскага архіпелага, што належыць Даніі. З усіх бакоў востраў акружаны стромкімі скаламі, а на вяршыні гэтых скал вельмі вільготнае паветра. Таму яно заўсёды ператвараецца ў пухнатую шапку воблака. Востраў Мотнік. Цікава, яго жыхары таксама заўсёды носяць шапкі. Востраў лічыцца бязлюдным. Яго насельнікамі з'яўляюцца толькі фарерскія авечкі ды птушкі-тупікі. Здорава! Зато іх востраў не пераблытаеш ні з якім іншым. Так, востраў у шапцы бачна здаля, і з мора, і нават з космасу. О, вось бы і мне шапачку быццам воблачка. І я б у такой памоднічала. Хе, ну, дзяўчынкі фантазёркі, шапку воблака не абяцаю, але магу прапанаваць вам паглядзець мультфільм. Глядзім. Кася, паглядзі, якая шапачка мне больш падыходзіць. Так, гляджу уважліва. Дзяўчынкі, давайте паказы мод адкладзём на потым. А зараз час добраранак весці. Ведаем, Лесік, але ведаеш, як цяжка адарвацца ад усяго прыгожага. Тады я прапаную вам пазнаёміцца з адной ламай, модніцай і прыгажуняй. Лесік, даўно трэба было гэта зрабіць. Калі ласка, прадстаўляю вам альпаку. Альпака – від маленькіх амерыканскіх вярблюдаў, але знешне больш нагадвае ламу. Знешне яна нагадвае прыгажуню. Яе так і хочацца палашчыць. Альпака цудоўна адчувае сябе там, дзе высокія горы. Многа іх у Перу і Балівіі. Ну і вядома, многія зоапаркі набываюць такую пухнатую ламу. Цікава, альпакаў стрыжэ спецыяльны цырульнік? Вядома, іх воўна ў некалькі разоў цяплей за воўну звычайнай авечкі. Да таго ж яна і больш мяккая. Ой, а самім альпакам не холадна са стрыжкамі? Ім спецыяльна састрыгаюць трошкі воўны са спінкі і бакоў, а вось цёплую шапку абавязкова пакідаюць. У прыродзе налічваюць каля 22 адценняў воўны альпакаў. Сярод іх ёсць і белы, і чорны, і карычневы, і крэмавы. Альпакі выглядаюць такімі добрымі. Так, гэта вельмі дружалюбныя істоты. Яны не крыўдзяць тых, хто жыве побач і слухаюцца сваіх гаспадароў. І яны абавязкова павінны любіць мультфільмы. Запрашайце, будзем глядзець разам. Надышоў час развітвацца. Цікавага ўсім дня! Дзясятачак у дзённікі і цудоўнага настрою. А наша наступная сустрэча ўжо хутка. Давайте разам нагадаем, калі яна адбудзецца. Мы сустракаемся, як заўсёды, зранку. У нашым Добраранку! Не проспите!